36 сонет Вільяма Шекспіра. Спачатку па-ангельску, а потым на беларускай мове ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі. Let me confess that we two must be twain, although our undivided loves are one. So shall those blots that do with me remain without thy help by me be borne alone. In our two loves there is but one respect, though in our lives a separable spite, which, though it alter not love's sole effect, yet does it steal sweet hours from love's delight. I may not evermore acknowledge thee, lest my bewailed guilt should do thee shame, nor thou with public kindness honour me, unless thou take that honour from thy name. But do not so. I love thee in such sort, as thou being mine is thy good report. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Хоць мы ўдваіх з табой дасюль былі, адна істота мы ў сваім каханні. Калі дакор нам выслізне калі, няхай да аднаго мяне прыстане. Такая доля суджана для нас, бягуць асобна нашы каляіны, нас пазбаўляе асалоды час, крадзе ў каханне светлыя хвіліны. Не разумею, чым мая віна, чаму любоў хаваць я мушу ў сэрцы, і ты, каб ганьбу не пазнаць да дна, са мной не можаш пры людзях сустрэцца. Хай так і будзе. Гонар чысты твой, як і любоў. Ён разам з тым і мой.